Сёння гостем рацыі лідар партыі «Народная грамада», сустаршыня Беларускага нацыянальнага кангрэсу Мікалай Статкевіч. Вітаю вас, Мікалай Віктарович. Вітаю. Найперш хочу паговорыць пра вашу стратэгію падчас электаральнай кампаніі, якая мусіць сёлета адбыцца. Вы прапануеце вылучыць ажно 30 кандыдатаў. І гэта адбудзецца ў выпадку, калі вас не зарэгіструюць кандыдатам. Я ўсё правильно кажу, так? Давайте, калі мы кажам пра стратэгію, пачнем з самого пачатку. Што такое стратэгія? Это, паслядоўнасць дзеянняў па дасягненню мэтаў. І таму заўсёды плануючы кампанію электаральную, вы вельмі слушна сказалі, электаральную кампанію, таму што выбараў у нас няма і нельга выйграць ці сарваць тое, чаго няма. Дык вот, Беларускі нацыянальны кангрэс у пачатку мінулага года сфармуляваў гэтыя мэты. Гэта вызваленне краіны і захаванне яе незалежнасці. Бо мы разумеем, што калі Лукашенко спакойна пройдзе этап перапрызначэння сябе на пасаду прэзідэнта, то ў наступным годзе, калі ўжо павышэнне коштаў на нафту зробіць увогуле недзеяздольным яго эканамічную мадэль, то ён непазбежна нас здасць. І так, мэта перамога. Ці варта патрабаваць няўдзелу Лукашэнкі ў гэтых выбарах, як прапануе, напрыклад, Зянон Пазняк, Владзімір Мацкевіч? Я рады, што Пазняк і Мацкевіч падтрымалі нашу прапанову, нашу стратэгію, якая публікавалася раней. Але вот з гэтага мы і плануем пачаць. Мы можам перамагчы толькі мірным шляхам, толькі праз масавы, мірны, працяглы пратэст. Все три компоненты павінны выконвацца. Масавы, мірны, працяглы пратэст. Калі нехта кажа, вот мы выберем от адзінага кандыдата, зараз правацэнтрысты выбіраюць свайго адзінага. Так, я хацеў вас пытацца пра стаўленне да праймерыс, да гэтай працэдуры. Ведаеце, тут стаўленне двояка. З аднаго боку станоўча, таму што наша пазіцыя, мы шчыра кажучы, баяліся, што яна будзе замінаць, адцягваць увагу на сябе. Шмат кандыдатаў будзе, гэта яны заўсёды спрабаваць якаюсь. Ну, а калі яны аб'яднаюцца і будзе адзін, то гэта ўжо станоўча. Яшчэ больш станоўча, калі там будзе кандыдат, гатовы дзейнічаць па нашай стратэгіі. Я спрачаўся з Северінкам, ён таксама паўтарае тое, што я вам кажу. Пазіцыі супадаюць, таму калі Павел будзе абраны адзіным правацэнтрыскім кандыдатам, то што ж, будзе не 30, а 31 кандыдат пратэсту. Зразумеў. Павел сам разумее, што шансаў на рэгістрацыю сапраўдных сапернікаў Лукашэнкі, вельмі мала, па сутнасці няма. Ён сам ацэньвае шансы на сваю рэгістрацыю, нават калі ён збярэ 100 000 подпісаў в 11%. Правда, ёсць яшчэ і адмоўны бок. Вся кампанія, яна спаражае міжволі ў людзей ілюзію, што мы выберем адзінага кандыдата, і вот ён пойдзе на выборы, там, сцягне галасы, и переможет. Это неправда. Это подман людей. И вот эта вот вся энергия массового протеста, и она сыдет вот в это голосование. Безумовно, люди досягнут своих мэтаў. Бо они, насколько я зразумел, там никто не ставить мэтай перамогу. А як увогуле так атрымалася, па вашых словах, што зараз ёсць апазіцыя зарэгістраваная, якую кантралюе ўлада, а другая не зарэгістраваная. А северынец атрымоўваецца недзе паміж і там, і там. Так атрымалася, тому что его партия не зарегистрированная. Зато есть сустаршыні, якія, на наш погляд, находятся под контролем улады. Мы шмат разоў размаўлялі з ім пра гэта. Я кажу, Павел, неужели вы не разумеете, что вас дискредитуюць такие ваши наместники, які хоча расколов там у партии и так далее. Магчыма, з гэтага атрымаецца нешта станоўчае. Бо калі Павел будзе абраны там адзіным правацэнтрыскім кандыдатам, я не пазбягаю слова просто адзіны. Потому что, даруйте, это адзіны правацэнтрыскі кандыдат, які абіраецца вот этой зарэгістраванай часткай. Я зычу ему поспеха, спадзяюся, што ему удастся, хотя у меня великие сомнения. Яшчэ такое назіранне, даруйце, гістарычнае. Людзі сталага веку, якія звычайна становяцца з гадамі больш прагматычнымі, памяркоўнымі, зараз займаюць больш радыкальную пазіцыю. Я маю на ўвазе чальцоў БНК ў параўнанні з больш маладзейшымі правацэнтрыстамі, якія якраз, нібыта больш такія канфармісцкія з вашага пункту гледжання. В Раде БНК есть абсолютно молодые люди. Они многолі настроены, основный контингент протесту, это люди сярэдняго ўзросту, якіх заспелі глыток свободы. У БНК люди, якія маюць сваю історыю, якія нечага дасягнулі ў палітычным жыцці. Это асобы. Тут яшчэ момант. На жаль, пасля плошчы 2010 набыўся пэўны пералом у працы службаў всякіх з апазіцыйнымі структурамі. Былі дасягнуты вялікія поспехі. Ці можна ад вас пачуць прагноз, колькі ўвогуле будзе афіцыйна зарэгістраваных кандыдатаў на гэтых выбарах? Больш за десятак ці менш? Человек, не, несколько человек зарегиструюць, вот якія не зовут на площу
і які готові будуть признати публічно, а це на Заході вельми важливо, перемогу Лукашенко. От таких фальшивих нам і подсунуть. А плошча можа быць сёлета, так, тэарэтычна? Протест повинен быть протяглым. Когда мы не изменим ситуацию до дня голосования, то будет и плохо, по-любому. Побачу у вас на Фейсбуку, што вы нядаўна прачыталі кнігу для партызана і нават пакінулі спасылку на яе. Наколькі гэта актуальна, і некаторыя эксперты кажуць, што пагроза анексіі з боку Расіі, яна неяк адышла на другі план пасля таго, як там пачаліся праўкі Канстытуцыі. На вашу думку, ўсё ж такі захоўваецца, яна і будзе захоўвацца? Эта пагроза захоўваецца. И головная крыніца этой пагрозы Лукашенко – это ён канал анексии, канал уплыву на эту ситуацию, канал уходу у Беларусь. Бо коли не будет этого канала, яка анексия? Як войну тогда на вопрос суверенно-белорусской державы? Просто Россия гуляет зараз у долгую. Тема вядомая. По 5% обрезаем ему дотации по нафте. И все, и чекаем, покуль гнилый яблок повалится к саму руки. Ну и, на жаль, кожный мужчина, лічить мужчина и патриотом, повинен читать такие книжки. И я прочитал их, вспомнил. До речі, там вот эта партизанская тактика, когда вот кожный отряд дефинирует автономно, я глядав, що трохи тоді, уже треба столицю брати. Яна, це правда партизанська, вона там описана. Тады яшчэ напрыканцы хуткае пытанне, хуткі адказ. Па навіновай стужцы, літаральна. Цэны на паліва. Белнафтахім заявіў, што цэны не павышаюцца, а змяняюцца. На фон коштов там, на газ и так далее. По газу, например, уже белорусы платят давно вдвое больше за сусветную кошт. По нафте это не в акцизах. Просто на 10 тысяч так званых правоохранников не хапает грошей. Лукашенко на початку будет гнуться взять из грошей з нас. Мы будем нафтой. Але в наступном году, когда рентабельность нафтоперапрацоўкі зробить каля нуля, то это уже не уратуе. Тому мы повинны вырашаць эту проблему зараз. Астравецкая АЭС патрэбная на Беларусі ўвогуле ці не патрэбная зусім? Не патрэбна. Я гадоў 15 мел іншую думку, але я не улічыў тэмпы падзення коштаў на альтэрнатыўныя віды энергетыкі, на ветраэнергетыку, на сонечныя батареі. Урэшце рэшт нашыя каровы, адзінае, што яны на сусветным узроўні, кажуць, у іх прадукцыйнасць, это гною. Давайте газ-генераторы ставьте, кажуць, будзе вам газ. Наших коров хопіць на всю краіну. Змены ў афіцыйны герб. Хочуць, вы чулі, пэўна, падзалаціць, павярнуць глобус крыху бок на захад. Безгустовная, недарэчная цыбуліна для мяне. У нас гістарычны герб, старадаўні гістарычны герб, якому мінімум 700 год. І мы яго ведаем. Як вы ставіцеся да правоў ЛГБТ+, што гэта ўвогуле за тэма, ці варта яе абмяркоўваць, ці не заменяе яна іншыя тэмы? Тема, безумоўна, заслуговуе ўвагі, таму што ёсць людзі, нашы грамадзяне, правы якіх парушаюцца. І павінны быць падымацца голас абароны гэтых правоў. Гэта вже па гендерным праблемам таксама павінны здымацца голас. Але вы слушна сказалі, што чамусьці ў некаторых палітычных партыяў гэтая тэма, две, гендерная і ЛГБТ, засланяюць усе астатнія. Чаму? Таму што іхнія партнёры аказваюць ім фінансавую дапамогу якраз вот менавіта толькі па гэтым накірункам. Это Захад хоча, каб мы толькі этим, мабыць, і займаліся. А як можна займацца над палітыкам пэўнай правоў толькі меншасцяў, калі не абаронены правы падаўляючай большасці? Палітычныя, сацыяльныя правы. Варта ўсё ж такі палітычным партыям засяродзіцца на вырашэннях прав большасці. А у нас некаторыя есть сацыяльна-дэмакратычныя партыі, якія ўжо займаюцца толькі вот этими вот двумя сумамі, яны ўжо ператвараюцца ў некія сексуал-дэмакратычныя, а не сацыял-дэмакратычныя. Астатняе пытанне — коронавірус. Як ад яго засцерагчыся, ці ўвогуле варта яго баяцца? Штогод ад грыпа звычайна ў свеце гібнуць больш за 1 мільён чалавек. Тут трэба ще паглядзець, гэта тэма для сусветнай арганізацыі здароўя, так, ці сусветнай мафіі здароўя. Ці эта тэма сапраўды актуальная, таму што ў нас у сённяшнім свеце праблемай чамусьці лічаць тое, пра што пишут у интернете, в социальных медиах, массово пишут. Не ведаю, але я думаю, застерагчыся можно от этого же, как гриппа. Той же грипп, подобно. Так, дзякуй вялікі, Мікалай Віктаравіч. Нагадаю, што сваімі меркаваннямі, прагнозамі, парадамі з намі падзяліўся лідар партыі «Народная грамада», сустаршыня Беларускага нацыянальнага кангрэсу Мікалай Статкевіч.